Мы работаем отвратительно. Такую адзнаку Лукашенко паставіў сваёй працы і працы сваіх чыноўнікаў. Трэба сказаць, адзнака праўдзівая. Далей ён зноў рэзаў праўду матку. Врать у нас научились все. Што ж такого здарылася? Ды зноў праблема з агуркамі выскачыла як чорт з табакеркі. Праўда, не з алексінскай табакеркі. Тогда мне в правительстве заявили, от премьер-министра до известного Леонида Константиновича Зайца, подсветим. Подсветим, и огурцы, помидоры вырастут сами. Подсветили? Тут Лукашенко згадаў пра нараду па цэнах, якая прайшла яго за 14 месяцаў да этой нарады. Тады ён, губляючы рэшткі голасу, накінуўся на чыноўнікаў за агуркі. І Леонид Заяц асабіста паабяцаў Лукашенку закрыць гэта пытанне. И декабрь, январь, февраль, март мы закроем своими огурцами. Своими? Своими. Ну цены у тебя растут. Халера яго ведае, дзе там у зайца тыя агуркі растуць. Заячая капуста – расліна вядомая, а вось пра заячыя агуркі пакуль не чутно. Але загад Лукашэнкі быў жалезабетонны. Я вам говорил, постройте еще 10 теплиц. Мы подсветим, ну так светите. А праз год Лукашенко пытаецца. Хоть один губернатор нос туда воткнул. Чыноўнікі ж прывыклі ўтыкаць насы толькі ў нататнікі, бо Божа бараніў такі час адарваць іх ад сваіх запісаў ды падняць вочы на Лукашэнку. Праблем не абярэшся. І ўсё ж падобна берасейскі губернатар уткнуў нос не толькі ў нататнік, але і ў цяпліцу. Раз Лукашенко загадаў асвяціць, значыць асвяціць. І на цяплічны камбінат паклікалі папа, які жыстачайша асвяціў і насенне, і пасевы, і работнікаў, і нават само начальства. Засталося дачакацца ўраджаю, бо калі ён не вырасце, то... Расстрельная статья, как минимум. Предупреждаю вас. І гэта не для бацюшкі, а для чыноўнікаў. Дык няўжо будзе страляць? Кто его знает? У него теперь ничего не поймешь. І сапраўды, як яго зразумець? Жорсткае рэгуляванне быць не павінна, але кантроль за цэнамі застанецца. Калі нешта пойдзе не так, чыноўнікі адказваюць галавой. Класічная формула попыт і прапанова не працуе. Я говорю не так? Да какой спрос и предложение, Инна? Какой спрос и предложение? Это же бардак. А почему? А потому что ты со Снопковым своим учеником установила надбавку на импорт большую, чем на отечественные товары. Не так? Галоўнае, каб было справядліва і нескладана. І як працаваць? А Лукашенко не толькі сам сеў на коня, але абяцае і пасадзіць на яго сваіх чыноўнікаў. Из Мерседеса пересаживать на сивого коня. Толькі дзе тых сівых коней узяць, калі ва ўрадзе сядзяць у асноўным сівыя чыноўнікі? Можа, вы ведаеце? Зміцер Лупач для нехта плюс.